мы, калі ласка, раскажам пра траву, якую мы насабіралі. Вось глядзіце, гэта макрыца. Бачыце? Гэта макрыца, каб была зямля багатая. А вось тут паглядзі, гэта во палы. А ці ведаеце, ад чаго палы? Не ведаеце? Гэта каб ведьмы малако ў кароў не кралі. Ты паглядзі. Да. А гэта, во, паглядзіце, на гэтыя во цудоўныя кветачкі. Гэта, дзяўчаткі, чабор. А чабор для здароўя. Хай у кожнага сёння будзе па цэламу букету здароўя. Так. Усе травы, якія сёння сабраныя да расы, маюць сілу. Травы гэта добра. А дзе ж папараць кветка? Тётка Зося, вы столькі жывеце ў Глузку, няўжо ніколі не бачылі яе? Папараць кветку знайсці гэта не проста ў лес схадзіць. Яе толькі чыстае сэрца бачыць. Кажуць, недзе там за птіччу, у самых дрыгвах, яна гарыць раз за 100 гадоў. Ганка, а ты чаго маўчыш? Ты ж шукала гэту папараць кветку ў маладосці, раскажы. Ой, што я там не бачыла? Чалавека свайго шукала, вось і знайшла. На купалу мы і пазнаёміліся. Ён мне тады замест папараць кветкі цэлы ахапак лілій з ракі прынёс. Вось увесь цуд. Гэта ж так романтычна. А я збірала кветкі для вянцоў. Самыя прыгожыя. Дзяўчаты, давайте усе сёння плесці вянкі на шчасце, на долю, на каханне. Пляціце, дзяўчаткі, пляціце мацней. Калі вянок роўны ды прыгожы, дык і жаніх будзе ладны. А калі распадаецца, дык сядзець вам у дзяўчатах на птічы яшчэ цэлы год. Ой, а зараз, паважаныя, па добрай традыцыі мы будзем упрыгожваць бярозку купаліцу. Хай яна стане сімвалам урадлівасці і росквіту. Калі ласка, падыходзьце ўсе жадаючыя да нас. Калі ласка, усе жадаючыя падыходзім да нас. Дзяўчаты, нясіце лентачкі, стужачкі. Бяром разнакаляровыя стужачкі, калі ласка, і будзем павязваць на гэту нашу купаліцу, загадваць жаданне, каб яно непрыкметна збылося. Падыходзьце, калі ласка. Падыходзьце. Падыходзьце, вони нашыя кабеткі. Давайте, вяжыце, упрыгожвайце. Бяром стужачку і упрыгожваем нашу купаліцу. Загадваем жаданне. Калі ласка, смялей. Жаданні патрэбна, каб былі добрыя, светлыя. І ў купальскую ноч абавязкова яны збудуцца. Вышэй, хлопцы, малайцы. Дзяўчаткі. Берем. Падыходь вам к дзяўчаткам. Дзяўчаткі, выйдзіце сюды, калі ласка, са стужачкамі. Дзяўчаткі, хадзімце сюды да сцэны, бліжэй.